Ва ўкраіне зноў заўважылі актыўнасць рэтранслятораў для расійскіх дронаў. Беларусь апынулася ў сумным рэйтынгу краінаў з высокаю рызыкаю катаванняў. Анамальная спёка працягне гаспадарыць у краіне. Пра гэтыя ды іншыя падзеі першага дня ліпеня распавядзём у кароткім выданні навінаў. Вітаю! Беларусь нядаўна ўключала адзін з рэтранслятораў для кіравання расійскімі дронамі. Пра гэта ў інтэрв'ю праграме ТСН на ўкраінскім тэлеканале 1+1 заявіў галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі. Яны рэтрансляторы яшчэ не дэмантаваныя. Учора было ўключэнне аднаго рэтрансляторара. Я думаю, што яны больш не будуць іх уключаць. Я думаю, яны ўсведамляюць, што гэтага не трэба рабіць, скажам так. Таксама падчас інтэрв'ю вайсковец заявіў пра загад Пуціна разгледзець варыянт новага наступу з Беларусі. Паводле Сырскага, беларускі кірунак лічыцца складаным з увагі на балоцістую мясцовасць і абмежаваную колькасць дарог. Аднак адначасова з гэтым вялікая колькасць лясоў спрыяе дзейнасці дыверсійных групаў. Пры гэтым галоўнакамандуючы ЗСУ выказаў сумнеў, што беларускі рэжым цяпер гатовы даць доступ да тэрыторыі нашай краіны ў якасці плацдарму. І найбольш верагодна, што Расія плануе атакаваць Чарнігаўшчыну з Бранскай вобласці. Літва накіроўвае на латышска-беларускую мяжу сваіх вайскоўцаў. Такім чынам краіна спрабуе дапамагчы суседцы ў супрацьдзеянні міграцыйнаму ціску з боку Беларусі, які з пачатку года вырас у 4 разы ў параўнанні з мінулым. Літоўскія памежнікі цягам 2 тыдняў будуць займацца маніторынгам мяжы ды іншымі задачамі на самых праблемных участках. Усяго камандзіруюць 9 асобаў, сярод іх 2 кінолагаў з сабакамі. Паводле інфармацыі памежных службаў, сёлета Латвія спыніла 6681 спробу нелегальнага мінання мяжы, у той час, калі ў Літве зарэгістравана 869 выпадкаў. Александр Лукашенко прыбыў з афіцыйным візітам у Інданезію. Падчас сустрэчы з чальцамі ўрада ў Джакарце гаворка ішла пра ўзаемадзеянне ў сферы аграпрамысловага комплексу, продаж і супольную вытворчасць медпрэпаратаў, а таксама прадуктаў харчавання. Вы хорошо знаете, что наши возможности – это прежде всего белорусские технологии, которые корнями уходят во времена Советского Союза. Тоже знаете, что это была одна из самых развитых стран мира. Мы эти технологии сохранили и во многом модернизировали предприятия. Праграма візіту прадугледжвае перамовы з прэзідэнтам Інданезіі пра Боуа Суб'янта ў вузкім і пашыраным складзе. Таксама чакаецца падпісанне шэрагу міжнародных дакументаў, галоўным з якіх будзе дарожная мапа развіцця ключавых кірункаў узаемадзеяння паміж Беларусю і Інданезіяй на 2026-2030 гады. Напярэдадні ў Джакарце таксама завяршыўся супольны бізнес-форум, па выніках якога заяўлена пра заключэнне кантрактаў на суму $76 мільёнаў. Беларусь афіцыйна ўвайшла ў лік краінаў з самую высокую рызыкаю катаванняў у свеце. Паводле глобальнага індексу за 2026 год гвалт у дачыненні грамадзянаў зрабіўся сістэматычным і санкцыяваным дзяржаваю. Эксперты АН прыйшлі да высновы. Маштабныя рэпрэсіі сувымерныя са злачынствамі супраць чалавечнасці. Палітычныя зняволеныя і ўсе, каго пераследуюць за так званы экстрэмізм, рэгулярна зазнаюць біццё, электрашок і прыніжэнні, асабліва ў першыя гадзіны пасля затрымання. Сітуацыю пагаршае тое, што ў Беларусі катаванне юрыдычна не крыміналізаванае як асобнае злачынства, а незалежны маніторынг турмаў цалкам забаронены. Цяпер гэтыя факты афіцыйна расследуе міжнародны крымінальны суд. У следчым камітэце зняпраўдзілі інфармацыю пра самазабойства студэнта, які нібыта скокнуў з акна каля БНТУ. Такія чуткі ўчора распаўсюджвалі тэлеграм-каналы. Паводле інфармацыі СК, інцыдэнт, пра які ішла гаворка ў медыях, здарыўся ўчора ў дзень паблізу дома нумар 9 на вуліцы Хмельніцкага. 60-гадоваму мужчыну зрабілася дрэнна. Ён папрасіў мінакоў выклікаць хуткую і паведаміў, што мае хваробу лёгкіх. Пасля чаго Менчук страціў прытомнасць, а з ягонага рота пайшла кроў. У выніку медыкі, што прыбылі на месца здарэння, не змаглі рэанімаваць мужчыну і канстатавалі ягоную смерць. Самазанятыя ў Беларусі з 1 ліпеня будуць плаціць падатак. Нават у выпадку, калі не атрымліваюць даходу. Мінімальны штомесячны плацёж складзе 45 рублёў. Для самазанятых пенсіянераў сума меншая – 18 рублёў на месяц. Першы плацёж трэба ўнесці не пазней за 24 жніўня. Калі не плаціць 3 месяцы запар, падатковая спыніць рэгістрацыю, а запазычанасць складзе 135 рублёў. Для пенсіянераў – 54.
Нават калі доход за месяц быў невялікі. Напрыклад, пры доходзе 100 рублёў падатак паводле стаўкі 10% склаў бы 10 рублёў, але заплаціць усё роўна давядзецца мінімальныя 45. Анамальная спёка пачала ўплываць на стан дарожнай інфраструктуры. На трасе Менск-Віцебск непадалёк Раўбічаў у выніку высокіх тэмператураў пашкоджанае дарожнае пакрыццё. Прынамсі ў 3 месцах у гэтым раёне з'явіліся трэшчыны ў асфальце. На ўзбочыне каля аднаго з такіх праблемных месцаў відавочцы заўважылі пашкоджаны легкавік, верагодна з прабітым паддонам. Прычынаю дэфармацыі дарожнага палатна паслужылі экстрэмальныя метэаумовы. Не варта чакаць палёгкі і сёння. Сіноптыкі абвясцілі адразу 2 штармавыя папярэджанні. Чырвоны ўзровень небяспекі ўведзены ў звязку з моцнаю спёкаю. У дзённыя гадзіны на большай частцы тэрыторыі краіны паветра прагрэецца да плюс 30-34 градусаў. Паралельна ў другой палове дня на заходняй палове Беларусі абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Там чакаюцца навальніцы, месцамі моцныя залевы і шквалісты вецер з парывамі ад 15 да 20 метраў за секунду. На Берасцейшчыне ў спёку надумалі правесці эксперымент. Жыхарка Пінску, дзе напярэдадні ўсталяваўся новы тэмпературны рэкорд, больш за 40 градусаў, згатавала на сонцы яешню. Відэа незвычайнага кулінарнага досведу яна выклала ў свой аккаунт у тыктоку. Глядзім без каментара. Сковородка постояла примерно где-то около 20 минут, может полчаса. Добавляем маслице. Яичница без огня называется. Видали? Смотрите, как тает. Ну что ты делаешь об сковородочку? Давай. Ну вот, немножко прихватилось уже яичко. Я, честно, в шоке, что оно пожарилось. Офигеть. Очень приятного аппетита. О, пошли есть. Плэй-офф чэмпіянату свету па футболе трымае ў шалёным напружанні, і мінулы гульнявы дзень прынёс чарговыя гістарычныя вынікі. Спачатку на поле выйшлі Кот-д'Івуар і Нарвегія. Вікінгі вырвалі цяжкую перамогу з лікам 2-1 і ўпершыню ў сваёй гісторыі прабіліся ў плэй-офф мундыялю. Гістарычны поспех нарвежскія заўзятары адзначылі фірмовым веславаннем вікінгаў. Гэты сінхронны перформанс спачатку запусціла каманда проста на полі, пасля ён ператварыўся ў сусветны феномен. Пасля перамогі велізарны натоўп зладзіў веславанне проста пад вокнамі каралеўскага палаца ў Осла, спрабуючы далучыць да флэшмобу нават самога караля. Матч Францыі і Швецыі інтрыгі не прынёс. Каманда Дыд'ё Дэшама проста знішчыла скандынаваў 3-0. Кільян Мбапэ аформіў на турніры ўжо 3-й дубль. Завяршаў гульнявы блок матч зборнай Мексікі. Гаспадары поля ўпэўнена выгулялі з лікам 2-0 і таксама гарантавалі сабе выхад у 1/8 фіналу. Праўда, самога матчу ў Мехіка прыйшлося пачакаць. Праз магутную навальніцу з маланкамі пачатак гульні афіцыйна адклалі на цэлую гадзіну. Новы гульнявы дзень распачнецца о 19 гадзіне з сустрэчай Англіі і Дэмакратычнай Рэспублікі Конга. Пра развіццё падзей о 19 гадзіне раскажуць мае калегі ў выпусках аб'ектыву і студыі Белсат. А каб атрымліваць самыя свежыя навіны, запрашаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі. А таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк гэтаму відэа, так яго ўбачыць больш людзей. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.